Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. На мяжы Беларусі з еўразвязам ізноў калапс. Чарга транспорту не толькі не зменшаецца, але і працягвае расці. Сёння з раніцы выезду з нашай краіны ў Літву чакала больш за 600 аўтамабіляў. Прычынай велізарных чэргаў стала забарона заезду ў Літву для ўсіх лекавых аўтаў, зарэгістраваных у Беларусі, што пачне дзеяць ужо заўтра. Цяпер жа паводле памежнага камітэту выезду з Беларусі перад пунктам пропуску Каменны Лог чакалі 380 аўтаў, а ў Беняконях 230 легкавікоў. Нялепей сітуацыя выглядае і на мяжы з Польшчаю. На пераходзе Берасце-Тырасполь у чарзе стаіць ажно 450 легкавікоў. Пры гэтым за гадзіну кантроль праходзіць меней за 10 аўтаў. Палепшыла сітуацыя для аўтобусаў. У Вільні наогул свабодна, а ў Берасці ў чарзе стаіць 25 транспартных сродкаў. Буйны пажар у Мінску. Па вуліцы Семашка загарэўся недабудаваны шматпавярховік. На месцы працуюць ратаўнікі. Жыхару Слуцку на вуліцы 14 партызану засталіся без вады сама меней да сённяшняга вечара. Прычынай стаў прарыў водаправоду. У тэлеграм-канале Слуцкага водаканалу паведамляюць, што цяпер адбываюцца рамонтна-аднаўленчыя працы. З гэтай прычыны вады не будзе і ў вёсцы Хатава Стаўбцоўскага раёну. Забруджванне Днепра перавышае дапушчальныя нормы. Паводле Магілёўскага цэнтру гігіены і эпідэміялогіі паказнік кішэчнай палачкі ў вадзе пры гарадскім пляжы перавышае норму ажно ў 24 разы. Тры афіцыйныя пляжы на Дняпры – гарадскі, на Фаціна і ў Палыкавічах цалкам зачыненыя. Таксама праз неадпаведнасць санітарным нормам забароненае купанне дзяцей і дарослых у сажалках, у аграгарадку «Усход» і ў паселішчы Броды. Пры гэтым санслужбы адзначаюць, што ў Пячэрскім вадасховішчы паказнікі адпавядаюць гігіенічным нарматывам. На маркетплейсе Уалберыс можна будзе набыць безрэцэптурныя лекі. Пра гэта піша расійскае выданне ТАСС са спасылку на прэс-службу платформы. Даданне безрэцэптурных лекаў у асартымент Wildberries – гэта важны крок у пашырэнні паслуг платформы, накіраваны на павышэнне зручнасці і даступнасці тавараў першай неабходнасці. Wildberries працягвае актыўна развіваць платформу, каб адпавядаць патрэбам і чаканням сваіх кліентаў. Кампанія адзначыла, што прадаваць лекавую прадукцыю змогуць выключна прадаўцы са спецыяльнай ліцэнзіяй і толькі пасля дэталёвага правярання дакументаў. Пры гэтым за захоўванне, зборку і дастаўку лекаў будуць адказваць прадаўцы. Раней у Беларусі знялі забарону на продаж біялагічна актыўных дадаткаў. Такую захаду Мінздароўя патлумачыла гарманізацыяй беларускіх нормаў продажу БАДаў з расейскімі. Маладыя спецыялісты ў Беларусі ігнаруюць размеркаванне. Паводле пракуратуры Гарадзенскай вобласці нядаўнія выпускнікі альбо не выходзяць на свае першыя працоўныя месцы, альбо іх звальняюць за прагулаў. Гэтак 12 выпускнікоў толькі аграрнага універсітэту атрымалі пазовы на 240 тысяч беларускіх рублёў. Паведамляецца, што маладыя спецыялісты выплацілі грошы, выдаткаваныя на іхную адукацыю ў поўным памеры. Пасля працяглай хваробы памёр палітык Сергей Калякін. Яму было 72 гады. Ён узначальваў партыю камуністаў, ператвораны ў 2009 годзе ў беларускую партыю левых «Справядлівы свет». Летась партыя «Справядлівы свет» была зліквідаваная Вярхоўным судом. Затым Калякін увайшоў у аргкамітэт для стварэння марксісцкай партыі. Палітык таксама быў дэпутатам Вярхоўнага савету 13-га склікання. З Мінску ў Курск. Паводле выдання «Позірк» такі маршрут па-ранейшаму прапановвае беларуская чыгунка, нягледзячы на тое, што ў расійскім рэгіёне ідуць ваенныя дзеянні. Цягнік да Курску адпраўляецца з Мінску штодзень. Час у дарозе 15 з паловаю гадзіну. Пры гэтым на сайце беларускай чыгункі няма ніякіх папярэджванняў пра тое, што ў Курскай вобласці можа быць небяспечна. Баі ў рэгіёне ідуць 6 жніўня, пасля ўваходу туды ўкраінскіх вайскоўцаў, а ўжо праз 3 дні ў рэгіёне абвясцілі рэжым контратэрарыстычнай аперацыі. 13 жніўня галоўнакамандуючы ЗСУ Александр Сырскі заявіў, што пад кантролем Украіны цяпер 74 населеныя пункты Курскай вобласці з тэрыторыі больш за 1000 квадратных кіламетраў. Служба бяспекі Украіны ўзяла ў палон 102 расійскіх вайскоўцаў у Курскай вобласці. Гэта самы масавы захоп палонных падчас вайны, што ўдалося правесці за адзін раз.
Паводле украінскага праекту «Хачу жыць» у палон трапілі вайскоўцы 488-га гвардейскага мотастрэлковага палка вайсковых сілаў Расіі і кадыраўскага Ахмату. Таксама украінцам удалося захапіць якасна ўмацаваны ротны апорны пункт з падземнымі камунікацыямі і памяшканнямі для пражывання асабовага складу. Афіцыйны Кіев заяўляў, што з пачатку аперацыі ў Курскай вобласці у палон былі ўзятыя сотні расійскіх вайскоўцаў, у тым ліку тэрміновай службы. Пуцін тым часам запэўніваў, што тэрміноўцы не будуць удзельнічаць у баявых дзеяннях. Следчы камітэт Расіі назваў прычыну смерці Алексея Навальнага. Паводле ведомства яна не носіць крымінальнага характару. У пастанове сцвярджаецца, што смерць Навальнага ёсць вынікам камбінаванага захворвання і наступіла ў выніку арытміі, а таму ведомства адмаўляецца заводзіць крымінальную справу. Пра гэта паведаміла ўдава палітыка Юлія Навальная, якая атрымала адпаведную пастанову. Алексей Навальны памёр у калоніі «Палярны волк» сёлета 16 лютага. Яму было 47 гадоў. Раней прычынай ягонай смерці называлі адарваны тромб. У школах Манголіі адмовіцца ад вывучэння расійскай мовы як замежнай. З новага навучальнага года яе заменіць англійская. Пра гэта паведаміла Міністэрства адукацыі краіны. Паводле ведомства вывучэнне англійскай пачнецца з 3-го класу. У верасні гэтую праграму запусцяць у тэставым рэжыме ў 100 школах вочна і онлайн. Пры спрыянні ЗША ва Улан-Батары будзе адкрыты цэнтр англійскай мовы. Тады, як раней, у большасці школу выкладалася расійская. Яе як галоўную замежную мову увялі ў Манголіі ў перыяд Савецкага Саюзу. У большасці навучальных установаў яна была адзінай замежнай мовай, даступнай для вывучэння. Другі раз за апошнія 2 гады Сусветная арганізацыя здароўя абвясціла воспу малпаў глобальнай надзвычайнай сітуацыі, але пакуль толькі ў Афрыцы. Пра гэта паведаміла агенцтва Reuters. Прычыною стаў выбух віруса ў Дэмакратычнай Рэспубліцы Конга, што распаўсюдзіўся на суседнія краіны – Уганду, Кенію, Бурунді і Руанду. За мінулы месяц у іх зафіксавалі 90 выпадкаў гэтай хваробы. Сёлета на афрыканскім кантыненце было зарэгістравана больш за 17 000 выпадкаў з падазрэннем на воспу малпаў і 517 смерцяў ад хваробы. Гэта на 160% больш, чым летась. Воспа малпаў хутка перадаецца ад чалавека да чалавека паветрана-кропельным шляхам і пры непасрэдным кантакце. Сімптомы хваробы, стомленасць, ліхаманка, галаўны і цягліцавы боль, сып, ацёк лімфатычных вузлоў. Слуп дыму і воблака попелу. На Сіцыліі адбыўся другі за тыдзень выбух вулкану Этна. Паводле агенцтва Reuters праз дрэнную бачнасць спынілі палёты ў аэрапорце Катаніі, адміністрацыйным цэнтры вострава. Вашай увазе рубрыка без каментара. Сіноптыкі абвясцілі на заўтра аранжавы ўзровень небяспекі. Папярэджанне, звязанае з анамальную спёку, датычыць 2 вобласцяў Беларусі. Гэтак тэмпература падымецца да 32 градусаў на большай частцы тэрыторыі Берасцейшчыны і Гарадзеншчыны. Чакаецца, што палёгку прынясуць кароткатэрміновыя дажджы. На паўднёвым захадзе паводле сіноптыкаў будуць навальніцы. Спякотна будзе і на выходных. Тэмпература ў дзень дасягне 34 градусаў на поўдні краіны і 27 на поўначы. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.